Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Матвея. У той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у учнів своїх, кажучи: «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» Яны ж сказали: «Одни Яном Хрестителем, другие ж Іллею, а іншие Єремією ці одним з пророків». І він каже їм: «А ви ким лічите мене?» Симон Петр отказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Тоді Єсус сказав йому в отказ: «Щасливий ти, Симоне, син Йонови, бо не тіло і кров відкрили тобі гета, але Отець мой, який в небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на гэтай скале я побудую костел мой, і брамы пекельные не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Гэта слова Пана. Сідайте, калі ласка. Ведаеце, я пачуў такое меркаванне, што неаднойчы людзі, адно з прагненняў чалавека — гэта не толькі быць шчаслівым, але асягнуць штосьці, што перакрачае цябе самога. Мы не заўсёды гэта ўсведамляем да канца, але гэта прагненне можа дзесьці ў нас быць. Што это такое? Пра што я? Ведаеце, ёсць такія моманты ў жыцці, калі ты шукаеш чагосьці, што дазваляе табе, як быццам бы, выйсці па-за межы самога сябе. Не ведаю, штосьці прыгожае. Горы, акіян. Калі ты становішся, не ведаю, на беразе акіяна ці там у нейкіх гарах, ты глядзіш і ты разумееш, што это настолькі перавышае цябе, што ў пэўным моманце нават забываешся пра сябе самога. Можна злавіць вось такі гэты момант, што ж ты сустракаеш штосьці, што перакрачае цябе самога. І гэта прагненне, бывае усвядомленае, не да канца усвядомленае, але, магчыма, яно дзесьці таксама ёсць у кожным з нас. Магчыма, таксама гэта прагненне можа праяўляцца праз такое жаданне людзей. Я думаю, што мы маглі сустракаць, калі вось людзі займаюцца чымсьці экстрэмальным. Без розніцы чым. Штосьці, што чалавек перакрачае самога сябе. Да, там ёсць шмат адрэналіна, і людзі кажуць, што это такое, як наркотык, што вось это настолькі чалавека ўражвае. Але, не ведаю, там людзі прыгаюць з тымі парашутамі, ці штосьці яшчэ робяць. І гэта таксама момант, які можа быць такім вось момантам, калі чалавек перакрачае сябе, выходзіць па-за самога сябе. Аднойчы вось адзін чалавек сказаў, які займаўся тым, што прыгаў з парашутамі, і ўвесь час, калі ён гэта рабіў, яму ўвесь час хацелася ўсё больш. Высота большая, у апошні момант парашутка раскрываўся, і так далей, і так далей. Калі его запыталіся, навошта ты гэта робіш? Ён сказаў: ведаеце, я раблю гэта для аднаго гэтага імгнення, калі я забываю пра самога сябе. Калі вось наступае такі момант, калі проста ўсё знікае, становіцца неважным. Все мои праблемы, маё жыццё, ўсё гэта становіцца неважным. Я забываю пра гэта.
І ведаеце, вось гэтыя моманты, яны могуць здарацца ў нашым жыцці. Вось гэтае прагненне выйсці па-за сябе, дасведчыць чагосьці, што дазваляе табе проста пра сябе нават забыцца. Неаднойчы гэта можа быць пачуццё любові, сапраўдная. Сапраўдная любоў, она аддае сябе без рэшты. Ведаеце, здаецца, калі не памыляюсь, святы Тамаш з Аквіна ў сваіх трудах ён пісаў, што любоў можа выклікаць экстаз у двух выпадках. Калі ты чалавека да сябе прыцягваеш, альбо калі ты аддаеш сябе іншаму без рэшты. Вось гэта другі момант, гэта сапраўдная любоў. Калі ты проста забываеш пра сябе. Чаму я пра ўсё гэта вам расказваю? Таму што сёння ў Евангеліі мы чуем вось гэта пытанне Хрыста. Хто я для вас? Кім вы мяне лічыце? І адказы мы чытаем, чуем у Евангеліі розныя. І не сказаць, што яны неправільныя. У чымсьці яны штосьці паказваюць сапраўды нейкую рысу Хрыста, якую там хтосьці заўважае. Вучні вось кажуць, мы чулі, што цябе называюць настаўнікам, прарокам, кімсьці незвычайным. Это важна. Важна даведацца Хрыста, пазнаць яго, які ён. Але мы чуем важныя словы, які кажа Пётр. За гэтыя словы Христос яго, калі так можна сказаць, хваліць. Што Пётр кажа? Ты Христос, Сын Бога Жывога. Ты Месія. Хто такі Месія? Той, хто прыходзіць мяне збавіць. І вось, дарагі браты і сёстры, момант, калі ты дасвядчаеш Хрыста як збавіцеля, фундаментальны для веры. Можна верыць у Бога, можна прыходзіць і слухаць альбо чытаць у Бібліі і захапляцца мудрасцю. Можна пробаваць жыць так, як напісана ў Бібліі, так, як жылі апосталы, Христос, пробаваць паўтараць гэта. Можна шукаць прароцтваў адносна свайго жыцця, іншага, жыцця свету, у Евангеліі, у словах Хрыста. Можна ўсё гэта рабіць, але гэта яшчэ не хочется сказаць, што это не вера. Это шлях да веры, але это не тое, пра што Христос нам кажа. Момант, калі ты дасвядчаеш Хрыста як збавіцеля. Што гэта за момант? Калі ты у сваім жыцці даходзіш да моманту, калі ты нічога не можаш больш зрабіць. Ты спадзяешся на сябе, ты спадзяешся на свае ўменні, ты давяраешся іншым людзям, ты робіш шмат розных высілкаў, і нічога не атрымліваецца. І момант, вось такі момант, ён вельмі важны, бо ў такім моманце пачынае дзейнічаць Бог, Дух Святы. І калі ты на яго адчынены, ты можаш дасведчыць Божага збаўлення. Гэта трудная рэчаіснасць, гэтаму трудна вучыцца. Мы ведаем гэтыя прыгожыя словы з вобраза Езуса міласэрнага. Езу, давяраю табе. Мы іх паўтараем, але мы так не жывём. Я давяраю сабе. Я давяраю сваёй сям'і. Я давяраю сваім умениям. Я спадзяюся толькі на гэта. І вельмі цяжка мне даверыцца Богу. Вось гэты момант даверы, гэта момант, калі ты выходзіш і перакрачаеш самога сябе. Трудны момант, страшны. Таксама падобна, магчыма, як прыгнуць з парашутам. Я ніколі не прыгну. Страшна. Ведаеце, быў такі момант, таксама рэальная гісторыя. У кляштары старэйшы брат, святар, адыходзіў, паміраў. І ў кляштары была такая традыцыя, што все збіраліся і маліліся разам.
калі чалавек памірае, калі брат памірае. І все сабраліся, там такая традыцыя была, што спявалі Сальва Рэгіна над ложкам. І пазней была цішыня, і ў гэтай цішыні вось гэты сабрат старэйшы, ён раптам было бачна, што ён вельмі спужаўся, страх ахапіў чалавека. І ён у гэтым страхе пачаў пытацца братоў, кажучы, а што мне сказаць Хрысту, када я перад ім стану? Я скажу яму, што я пабудаваў кляштар, што я быў эканомам, што я займаўся гаспадаркай, шмат рэчаў зрабіў. Буду гэта пералічваць перад ім. І браты ў маўчанні слухалі, толькі адзін малады брат, які там 2 ці 3 гады ў законе быў, раптам таму старэйшаму кажа: «Ойча, мне для вас ёсць рада. Калі ўбачыце Хрыста, не гаварыце пра гэта. Ён і так это ўсё ведае. Скажыце яму проста некалькі словаў: Езу, давяраю табе. І ўсё будзе добра». Вось тыя браты, які пра гэта расказвалі, казалі, што гэты момант, ты святар, просто было бачна, гэты монах, брат, ягоны твар неяк змяніўся, гэты страх адступіў. Чалавек перастаў баяцца. І ведаеце, вось гэты момант даверу, калі ты апошні крок давяраеш Богу, ён складаны. І неаднойчы гэты момант, які ты асягаеш перад самай смерцю. Але вось тады пачынаецца сапраўдная вера. Езус мой збавіцель, толькі ён можа мяне збавіць. І неаднойчы я люблю гэтую фразу, яна трудная, але яна я яе адчуваю, я яе сам перажываю, я вам пра яе ўжо казаў некалі. Для мяне яна важная, што неаднойчы трэба перажыць шмат расчараванняў у сваім жыцці, ты нікуды ад іх не дзенешся. І ты будзеш расчароўвацца шмат якімі рэчамі. Ты расчаруешся у касцёле, ты расчаруешся ў святарах, у братах, у іншых людзях, ты расчаруешся ў сваёй сям'і. І гэта патрэбна. І трэба яшчэ, каб ты шмат разоў расчараваўся самім сабой. Расчараваўся да болі. Каб у рэшце-рэшт ачаравацца Божай міласэрнасцю, Богам. І ведаеце, вось гэты словы Петра, які ён вымаўляе, мы не ведаем до конца, наколькі свядома ён гэта вымавіў. Христос кажа: Бог табе гэта аб'явіў. Але это фундаментальны досвед для веры. Досвед, калі тваё жыццё не выглядае так, як ты хочаш. Досвед, калі у цябе не атрымліваецца так, як ты хочаш. Але Бог цябе ратуе. Бог з табою. Бог вядзе цябе. І калі ты гэта дасвядчаеш, вось гэта і ёсць сапраўдная вера. Калі ты кажаш яму: Езу, давяраю табе, не толькі вось таму, што мы так молімся. А ты кажаш, вымаўляеш гэтыя словы, і ты ведаеш, што хутчэй за ўсё гэты твой давер скончыцца не радасна, не так, як табе хацелася, але ты будзеш збаўлены. І ты давяраеш Богу. Божа, дай гэта прыняць. Вось досвед Бога, Збавіцеля, такі вось досвед, он дазваляе нам перакрочыць саміх сябе. Дасведчыць, урэшце-рэшт дасведчыць, што такое уваскрашэнне, да якога Христос кожнага з нас вядзе. Амен.